Где мой край? Там, где мудрые продки у хвоях поснули, где жанчыны, як радасны сон у стахах на зары, а дзяўчаты, як тож залаты, а сівыя матулі, як жніўё з павуціннем і добрае сонца ў гары. Там звіняць неўміручыя песні на поўныя грудзі, там спрадвеку гучыць моя мова, булатны клінок, тая гордая мова, якую тады не забудзем, калі сонца з зямлёю в апошні зглыбяцца змрок. Ты наш край, ты чырвоная груша над дзедаўскім домам, лістападаўскіх знічак густых фасфарычная раць. Ты наш сцяг, што нікому на свеце, нікому не дамо абсмяяць, апаганіць, забыць ці мячом зваяваць.